Байден у Киеве, Лукашенко на нараде с силовиками, а Тихановская на Мюнхенском форуме. Привитание, сябры! С вами наша Нива и головные новины выходных и понеделка. Перед початком ролика, коли ласка, подпишитесь на наш канал, а так само натисните на звоночек, каб не пропустить новые выпуски и завсёды заставаться у курсе актуальных подей. А теперь до новинов. Сегодня президент США Джо Байден нечакано приехал в Украину. Его визит никак не анонсовался. Литерально ранком увогуле были поведомления, что помощники Байдена шукали махчимость, каб ён приехал у Киев, але полечили это занадто небеспечным. А праз пару годин раптом з'явилось видео американского президента у центра Киева. Под гуки поветренной тревоги Байден разом с Владимиром Зеленским ушановал загинулых оборонцев Украины на Михайловской площади. Вось такая іронія лёсу. Путін чакаў расійскага пераможнага параду ў Кіеве ўжо праз некалькі дзён пасля ўварвання. А ў выніку праз год вайны па цэнтры няскоранай украінскай сталіцы шпацыруе Джо Байден. Дэталі паездкі агучыла «Нью-Йорк Таймс». З меркаванняў бяспекі візіт Байдена быў таемным. Учора ён разам з жонкай павячэраў у рэстаране за межамі Белага дома, што з'яўляецца рэдкасцю. Пасля чаго без папярэджання пакінуў Вашынгтон. У Белым доме быў апублікаваны публічны расклад для Байдена на панядзелак, дзе было пазначана, што ён яшчэ знаходзіцца ў Вашынгтоне і ўвечары вылеціць у Варшаву. Але ён на той момант ужо прыбыў у Варшаву, адкуль на цягніку паехаў у Кіеў. Associated Press паведамляе, што перад паездкай США звязваліся з Расіяй, цытата, для выключэння памылак, якія маглі б прывесці да канфрантацыі дзвюх ядзерных дзяржаў. На сустрэчы з Зеленскім Байден паабяцаў, што Украіна атрымае новы пакет ваеннай дапамогі на 500 мільёнаў даляраў. Таксама абмяркоўвалі пастаўкі дальнабойнай зброі. Байден патлумачыў свой візіт так, цытата, «Калі Путін пачаў сваё ўварванне год таму, ён думаў, што Украіна слабая, а Захад падзелены. Ён думаў, што зможа перажыць нас, але ён глубока не меў рацыі». Канец цытаты. Таксама Байден заявіў, што наперадзе цяжкія дні, тыдні і гады, бо мэта Путіна – сцерці Украіну з карты. Але Захад будзе падтрымліваць Кіеў столькі, колькі будзе патрэбна. Візіт у выніку быў нядоўгім. Ужо ў абед Байден з'ехаў з Украіны. Заўтра ў яго запланаваная сустрэча з прэзідэнтам Польшчы Дудам у Варшаве. А Александр Лукашэнка сёння правёў паседжанне Рады бяспекі. Разглядалі праект абноўленай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі і праект закона аб народным апалчэнні. Вот эти два документа мы сегодня должны рассмотреть. Диктатура диктатуры, а советоваться всегда нужно. Так само Лукашенко поскардился на рост агрессивного национализма, экстремизма и неофашизма. Правда, что он укладывает у гэтае понятие, так и засталося незразумело. Чакается, что проект новой концепции нацбяспеки вынесут на громадское обмеркование и пасля затвердят на усебеларусским народным сходе. Цікавей тут планы по стварэнні народного ополчения. Трошки подрабязней про яго расказаў міністр обороны Хренін. Фактычна, гэта аналог украінскай тэрабароны. У выпадку вайны на тэрыторыі Беларусі задачай народнага апалчэння стане абарона сваёй мясцовасці і забеспячэнне правапарадку сумесна з міліцыяй. У апалчэнне ўвойдуць тыя, каго не закране мабілізацыя. Улады чакаюць, што ў апалчэнне змогуць увайсці 100-150 тысяч чалавек. А можа, нават і больш. Пра гэтае апалчэнне Лукашэнка загаварыў яшчэ мінулай вясною, пасля некалькіх месяцаў вайны ва Украіне. Маўляў, трэба, каб пры кожным сельсавеце была невялікая група людзей, чалавек 50, гатовыя ўзяць зброю, якая будзе захоўвацца недзе на складзе. Эксперымент з народным апалчэннем ужо праводзілі ў Клімавіцкім раёне. Там у аграгарадку Лобжа сабралі два дзясяткі чалавек і вучылі іх карыстацца аўтаматамі. Напэўна, эксперымент прызналі паспяховым, калі зараз хочуць прыняць адпаведны закон і распаўсюдзіць апалчэнцаў па ўсёй краіне. Жудасная аварыя ў Смалявіцкім раёне. Грузавік МАЗ лоб у лоб сутыкнуўся з маршруткай. Абставіны высвятляюцца. На месца ўжо выехаў міністр унутраных спраў Кубракоў. Вядома, што загінулі 11 чалавек, у тым ліку дзіця. Мінімум сямёра ў бальніцы, з іх пяцёра ў рэанімацыі.
Сёння пачаўся суд над Паўлам Белавусам, прадпрымальнікам і культурным дзеячам, заснавальнікам крамы «Сымбаль Бай». Яго затрымалі яшчэ ў восені 21 года. Выклікалі ў міліцыю, тройчы судзілі на суткі, а пасля завялі крыміналку. Цяпер Белавуса вінавацяць у парушэнні парадку, стварэнні экстрэмісцкага фарміравання і здрадзе дзяржаве. Калі што, экстрэмісцкае фарміраванне – гэта крама «Сымбаль Бай», якая гадамі працавала ў цэнтры Мінска. Следчы камітэт ўжо агучваў абвінавачванне Белавусу, і яно неіранічна нагадвае сталінскія часы. Вось цытата. «Пад выглядам культурна-гістарычнага развіцця ў розных агульнадаступных сацыяльных сетках і на сайтах ён распаўсюджваў ідэі беларускага нацыяналізму, мэтай якіх з'яўлялася змена дзяржаўнай улады ў Беларусі». Але гэтая нягеглая фармулёўка можа мець вельмі трагічныя наступствы. Паўлу пагражае да 15 гадоў калоніі. Суд над Белавусам амаль адразу закрылі па хадайніцтву пракурора. Той наўпрост заявіў, што хоча закрыць працэс, каб інфармацыя не разгалошвалася ў крыніцах, прызнанымі экстрэмісцкімі. У перакладзе на чалавечую мову гэта значыць: суд закрылі, каб пра абсурдныя падрабязнасці справы нічога не пісалі незалежныя медыя. Улады выставілі на продаж мінскую кватэру Ціхановскіх. Робіцца гэта, каб кампенсаваць шкоду па справе Сергея Ціхановскага. Суд вырашыў, што фігуранты справы, сам Ціхановскі, Ігар Лосік, Мікалай Статкевіч і іншыя, мусяць сплаціць 2,5 мільёны рублёў. Гэта пакрыццё аплаты, цытата, супрацоўнікам Міністэрства ўнутраных справ за дадатковы час на службе падчас паслявыбарчых пратэстаў. Цяпер кватэра Ціхановскіх выстаўленая на аукцыён. Гэта трохпакаёўка на праспекце Незалежнасці. Пачатковы кошт амаль 215 тысяч рублёў. Гэта каля 75 тысяч даляраў. Святлана Ціхановская пракаментавала такі крок уладаў наступным чынам. Цытата. «У гэтай кватэры мы з Сергеем і нашымі дзецьмі правялі шмат добрых і радасных дзён. Як бы гэтыя людзі не стараліся пазбавіць нас сям'і, любові і памяці, у іх не выйдзе». Кожны момант шчасця застаецца з намі. Да таго ж і мы, і суседзі, і ўсе вакол ведаюць, чый гэта дом. І калі гэтая кватэра дастанецца камусьці з рэжыму, уяўляю, як ім будзе жыць у гасцях у Сергея Ціхановскага. Дарэчы, пакуль беларускія ўлады прадаюць кватэру, Ціхановская выступіла на Мюнхенскім форуме па бяспецы. Там яна правяла шэраг сустрэч, у тым ліку з канцлерам Германіі Олафам Шольцам і кіраўніком Еўракамісіі Урсулай фон дер Ляйен. Таксама Ціхановская сустрэлася з топ-менеджарамі Ютуба і Гугла і абмеркавала пытанні беларускай мовы ў гэтых сервісах. Беларускія ўлады працягваюць бадацца з Польшчай. Хроніка канфлікту выглядае прыкладна так. Лукашэнкаўцы далі 8 гадоў калоніі журналісту і актывісту Саюза палякаў па Чобуту. У адказ на гэта палякі закрылі апошні памежны пераход у Гродзенскай вобласці – Баброўнікі. Тады беларускія ўлады спачатку ўвялі абмежаванне на ўезд у Беларусь польскіх перавозчыкаў. Ім нельга цяпер заязджаць праз Літву ці Латвію, толькі праз беларуска-польскую мяжу. Палякі, у сваю чаргу, пачалі паглыблены дагляд грузавікоў з Беларусі. У закрытых Баброўніках затрымалі 18 работнікаў, з іх 7 мытнікаў, якія мелі датычнасць да кантрабанды беларускіх цыгарэт. Вы думаеце, што гэта ўсё? А не. Беларускія ўлады прапанавалі генконсульству Польшчы ў Гродні скараціць штат работнікаў. Маўляў, каб было, як у беларускім консульстве ў Беластоку. І выглядае, што гэта яшчэ не канец. Бо сёння палякі абвесцілі, яны абмяжоўваюць рух грузавых аўтамабіляў на памежным пераходзе Казловічы. Прыпыненне руху будзе дзейнічаць з 21 лютага а 19 гадзіне паводле польскага часу, пакуль беларускія ўлады не здымуць абмежаванні для польскіх перавозчыкаў. Цікава, што літаральна днямі ў польскага прэзідэнта Дуды спыталі, ці не чакае ён уварвання з Беларусі. Дуда адказаў шчыра. Зразумела, што беларусы ваяваць не хочуць, але ад лукашэнкаўскіх уладаў ён чакае ўсяго, чаго заўгодна. На выходных сілавікі затрымалі групу нелегальных мігрантаў, агулам каля 100 чалавек. Грамадзяне Ірака, Алжыра, Афганістана і іншых краін Бліжняга Ўсхода былі на аграсядзібе пад Мінскам. Затрыманне цікавае, бо з лета 21 года Беларусь наадварот актыўна прыцягвала мігрантаў з краін Азіі і Афрыкі і скіроўвала іх на межы Польшчы, Літвы і Латвіі. Гэта выглядала як шантаж еўрапейскіх краін у адказ на падтрымку руху за грамадзянскія правы ў Беларусі. –
а скончылася тым, што мігранты ці то самі пайшлі штурмаваць пераход Брузгі на мяжы з Польшай, ці то іх адправілі туды беларускія сілавікі. Брузгі, дарэчы, пасля таго выпадку закрылі. У такіх умовах затрыманне нелегальных мігрантаў у Беларусі можа выглядаць як сігнал пра канец шантажу, арганізаванага лукашэнкаўцамі. Карацей, будзем далей сачыць за сітуацыяй. А ў Барановичах вынеслі прысуд 65-гадоваму дырэктару крамы аўтазапчастак за тое, што ён адмовіўся прадаваць тавар расійскім вайскоўцам і назваў іх акупантамі. У кастрычніку 22-го года ў краму баранавіцкага прадпрымальніка за запчасткамі для службовых машын прыйшлі расійскія вайскоўцы ў суправаджэнні беларускага калегі. Уладальнік крамы адмовіўся прадаваць тавар рускім, таму што яны бяруць удзел у захопніцкай вайне супраць Украіны. У хуткім часе мужчыну затрымалі. Абвінавацілі ў парушэнні раўнапраўя грамадзян і распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў. Аднак, як стала вядома з матэрыялаў справы, расійскія вайскоўцы не мелі прэтэнзій да мужчыны. А ініцыятарам завядзення крыміналкі стаў менавіта беларускі вайсковец. Скончылася штрафам у 300 базавых. Таксама прадпрымальніцкую дзейнасць мужчыны ліквідавалі. У Бабруйску гаспадар кропкі па рамонце мабільнікаў прапанаваў украінцам зніжку, калі яны праспяваюць гімн Расіі. Гэта выклікала шквал абураных каментараў. У выніку мужчына выдаліў гэты пост. Пасля чаго нават запісаў відэа з тлумачэннямі, але такое, што лепш бы маўчаў. Паслухайце самі. Значит, ребят, вообще, по сути, смысл этого всего, так скажем, рекламного проекта был в том, чтобы объединить, наоборот, ближе сплотить наши братские народы. Я всегда раньше ездил часто очень в Украину, я балдел от нее. Все, ну, это просто, я не знаю, я плохих людей никогда нигде не встречал. Я был просто горд, да, вот едешь, граница, три сестры, я всегда говорил, блин, вместе мы сила, мы такие красавцы, да, молодцы. Но как осталось только две сестры, а третья, ну, есть такая поговорка, в семье не без урода. Вот такие новины. Подписывайтесь, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои зауваги у комментариях. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустренимся завтра.